спев номер 88. Niedzielę, Dzień Pański, w 21. zwyczajną niedzielę. Jezus Chrystus z mертвых powstał. I On przychodzi do nas podczas tej Eucharystii. Możemy przyjąć dalej Jego присутność z radością i z wierą, oddając Jemu, składając na ołtary naszą podzięku za przeżyty tydzień, za wszystkie łaski, jakie my otrzymali od Jego i dobierając z nadzieją nienawidzę to, że przed nami. Hej, ta nasza zustrecza z Jezusem będzie plonna, тому na początku zbudzimy szczery żal za grzechy nasze i prawiny, jak my godno przyjęli udział w tej świętej mszy. Spowiadają się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занепанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Хай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару Небесный, Боже Отче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше,
який сядіш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Святую Мшу цelebrujeme si pamiętnych za Геннадія, Анастасію, Віктора, Євгена і Яна. Що доброго Бога, пробачення грехов і ласки життя вічного Божого благодатства. Боже наш, что Ты однаешь души верны, у одиным имкненье до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы, ждать исполнения Твоих обещаний. Капща розменливости этого света, мы узносили наше сердце туды, где знойдем соправдную радость. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володать, у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Амин. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Я ведаю вчинки їхні і задуми їхні, і прийду собрать усі народи і мови, і вони прийдуть і убачать славу мою, і установлю среди їх знак, і пошлю оцелелих з їх до народу, у Тарс, Пул і Луд, у Месех, Тубаль і Яван, на далекі острови, які не чули про мене і не бачили славу мою. Я не обвісять славу мою між народами, і приведуть усіх братов ваших з усіх народів у приношення Пану на конях, колесницях і носілках, на мулах і верблюдах у Єрусалимі, на мою святую гору, каже Пан, як приносять сини Ізраїля приношення у чистому начинні у дом Пана, і призначу некоторих з їх святерами і левітами, каже Пан. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Идите и обещайте Евангелие. Идите и обещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его открывая навеки. Идите и обещайте Евангелие. Читання послання до Хевреїв. Брати, ви забилися про заохочування, якое кажу вам, як сна. Сыне мой, не погаржай покаранням Пана, и не падай духом, коль он докарає тебе. Бо кого Пан любить, того і карає, б'є кожного, кого приймає як сина. Будьте терпливі до покарання. Бог ставиться до вас, як до синов. Ті ж есть такий син, якого би не карав батько. Тепер усілякое покарання здається не радостю, а смутком. Але позднее оно принесе мирный плен справедливости тем, кого выховывало. Тому вы простайте ваши опавшие руки и ослаблые колени. Робите простые стежки ногами вашими, как пульга бы не сбочил, але как выздоровею.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда, і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Хвала Тобі. Амінь. У той час, накіровуючися в Єрусалим, Єсус проходив праз городи і вёски і навчав. І ніхто сказав йому: «Пані, невже мало тих, хто буде збавлений?» І він же сказав їм: «Імкніться пройти праз вузькую браму, бо, кажу вам, многі будуть спробувати увійти, але не зможуть. Коли господар дому устане і зачинить двері, тоді ви, стоячи поза домом, почнете стукати у двері і казати: «Пані, отчини нам». Але він скаже в отказ: «Не ведаю вас, откуль ви». І почнете казати: «Ми ели і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав». Але він скаже вам: «Не ведаю вас, откуль ви. Одійдіть від мене усі, хто чинить несправедливість». Там буде плач і скриготання зубов, коли убачите Авраама, Ісаака і Якуба, і усіх пророків у володарстві Божим, а себе викинутим вон. І прийдуть з усходу і з заходу, з повночі і з повдня, і сядуть за стол у володарстві Божим. І ось будуть опошні, які стануть першими, і будуть перші, які стануть опошними. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие братья и сестры, вчера мы с молодежью вернулись с вандровки по горам. То нам дано было это разом повандровать по польских Татрах, здобывать вершиню и глядеть на пригожений вакольний світ, який створив Бог, пригожость, яку ми бачимо, і за це прославити Пана Бога. І коли планував наш шлях, коли планував некий день, то вибираючи мету нашого дня, подорожжя, некую вершиню, глядів на надвор'я, на наші сили, брав у руки мапу, скільки часу і так далі. І в залежності від того, яка була мета, так виглядав наш день. Это была некая долина, в которой можно было легко и свободно идти. То мы могли себе дозволить, например, поспать довжей, до 7, до 8 раницы, з'їсти спокойно снедання, попить каву и потом вирушити у шлях. Але коли это была некая вершиня, бо високая вершиня, або найвищейша, тут не хвалюся, а тільки трошки, бо здобули ми найвищейшу вершину, то гэты дзень уже выглядаў зусім інакш. Трэба было ўжо ўстаць, альбо нават вырушыць з дому ўжо о 4 гадзіне раніцы. Трэба было ўзяць з сабой больш вады, больш ежы,
Трэба было падумаць пра надвор'е, якое можа змяніцца, бо вельмі зменлівае ў гарах. Для таго, каб вярнуцца апары, каб з намі нічога дрэннага не здарылася. Каб ноч нас не застала дзесьці там, у гарах, бо гэта магло быць небяспечна. Ад гэтай мэты менавіта залежала тыя дзеянні, якія мы рабілі, тое, колькі высілку укладалі, як арганізоўвалі наш дзень. Таксама ў нашым жыцці ад той мэты, якую мы ставім перад сабою, якая мэта, цэль нашага жыцця ці нашых канкрэтных нейкіх дзеянняў, залежыць тое, колькі мы будзем ад высілку гэта укладаць, як будзем арганізоўваць свой час. Сёння пан Езус, чытаем у Евангеліі, накіроўваючыся ў Єрусалім, праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. Накіроўваючыся, пан Езус меў канкрэтны кірунак свайго падарожжа, Єрусалім, які ішоў да таго, каб нас там збавіць. Гэта была яго мэта, падарожжа ў Єрусалім. Дорогие браты и сестры, важно задавать себе гэтае пытанне, якая мэта, які цэль майго жыцця, але таксама якая мэта канкрэтных маіх дзеянняў, выбараў, якія я раблю кожны дзень. Сёння знаходзімся ў такім часе, калі апошняя нядзеля лета, наступная гэта першая нядзеля верасня. Пачынаецца школьны, фармацыйны год, які пэўны новы этап у жыцці нашых сем'яў, нашай парафіі, жыцці нашым. І сёння таксама ўжо варта вось з гэтым пытаннем уваходзіць у гэты час. Якая мэта, ці як хачу сабе запланаваць гэты час? Якія мэты паставіць сабе на гэты новы год? Дзе ў гэтым маім новым годзе будзе месца на маё духоўнае развіццё, развіццё маёй сям'і, майго сужанства, а таксама маіх дзяцей. Каб тое развіццё, той высілак фармацыі, якая распачынаецца і навукі, каб была поўная. Езус меў канкрэтны кірунак свайго падарожжа. У гэтым усім вось сапраўды сёння вельмі такім кранаючым з'яўляецца тое слова, якое мы чуем у пасланні да габрэяў. Можа, для дзяцей гэта не вельмі прыемна слухаць пра бацьку, які карае сваіх дзяцей, які дае нейкую кару. Яшчэ гаворыцца пра тое, што калі карае, то любіць. Вспамінаем сваё дзяцінства, можа, мы дарослыя, вспамінаем, ці мы атрымоўвалі нейкія пакуты, ці нейкую кару, ці, можа, стаялі на каленях у вугле. Я стаяў некалькі разоў, добры быў час, каб падумаць над тым, што зрабіў, потым папрасіць прабачэння. Тады сапраўды здавалася, якая ж несправядлівасць, за што я там стаю. Але сёння ўдзячны бацькам за такія моманты, дзе вымагалі, патрабавалі, не толькі ў гэтым выпадку, калі дзесьці там каралі, але увогуле, калі давалі нейкія заданні, калі ставілі нейкія рамкі і так далей. І тут паўстае пытанне сапраўды у выхаванні нашых дзяцей. Якія патрабаванні ставіць, якія не. Ці іх увогуле ставіць. Розныя школы, розныя думкі, як выхоўваць сваіх дзяцей. Яшчэ іншым пытаннем ёсць выхаванне ў веры. Дзіця ж не хоча ісці да касцёла, не кажуць некаторыя бацькі, мы ж не будзем яго застаўляць. Не будзем ставіць ніякіх патрабаванняў. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Божае Слово кажа нам пра іншы мадэль выхавання. Гэта пра тое, што трэба патрабаваць, трэба ставіць гэтыя вось рамкі. Бо калі вспамінаюць сваё дзяцінства і сваіх тады сяброў чи знаёмых, гляжу на іх гісторыі жыцця, то сапраўды сумныя тыя гісторыі, дзе увесь час быў такая свабода, дзе не было ніякіх патрабаванняў, не было ніякіх абавязкаў, не было нічога, што мы павінны былі рабіць. Сумныя гісторыі тых маіх равеснікаў. Калі мы з моладзю наведвалі дом бацькоўскі святога Яна Павла II, караля Вайтылы, нас вялі па гэтым музеі прыгожым,
Дайшлі мы да месца, да того пакоя, дзе сям'я Вайтылаў жыла. І жанчына, якая нас вела, распавядае, паказваючы на кленчнік, кажа, вось на гэтым кленчніку малы Караль, будучы папа рымскі, не аднойчы, калі прачынаўся ўначы, то бачыў свайго тату, які маліўся на гэтым кленчніку ўначы. І каментары яе. Пасля такога прыкладу, для таго, колькі ён патрабаваў ад сябе, то ўжо не шмат не трэба было патрабаваць ад сваіх дзяцей. Бо яны бачылі патрабаванні, якія былі падмацаваныя прыкладам. І тут як бы цяпер да нас, дарослых, сапраўды, якія патрабаванні мы ставім в першую чаргу сабе, каб потым тое, што патрабуем ад дзяцей, было сапраўды мела сваю сілу і моц. Таксама у нашым жыцці духоўным, у развіцці духоўным. І апошняя думка, тут вось пераходзім цяпер далей, у гэтым менавіта ідучы ў кірунку выхавання таго духоўнага развіцця, то гэта стаім на парозе катэхетычнага года. Ну, пра гэта яшчэ будзем гаварыць у наступныя тыдні, але сёння яшчэ так трошкі спакайней. Наступную нядзелю будзе нас шмат, там асвячаць школьныя прылады і так далей. І так часам мы глядзім вось на гэта на катэхезу, на выхаванне, таксама тое, што адбываецца ў парафіі, думаем над гэтым. Сапраўды ёсць тыя добрыя вельмі такія прыклады, якія будуюць, а часамі ёсць тыя сумныя прыклады. І хочацца прыпомніць пра тое, што абавязак духоўнага развіцця дзяцей, це сапраўды ў першую чаргу абавязак бацькоў. Гэта сям'я, тое месца, дзе адбываецца катэхізацыя ўзрастання ў веры. Катэхеза пры парафіі з'яўляецца дапамогай для бацькоў у гэтым спаўненні гэтага абавязку і ўзрастанні дзяцей у веры. І такі прыклад з заканчэння мінулага года, калі размаўляў з адной дзяўчынай, якая перастала хадзіць на працягу года, наведаць катэхезу, увогуле такая актыўнасць такая стала мінімальная, амаль што дзесьці там роўна і нулю, то размаўляю за і пытаюся, што здарылася, чаму. І яна мне кажа, і так для мяне было такое адкрыццё. Яна кажа, я папросту пастанавіла ў гэтым годзе адказацца ад усіх дадатковых заняткаў. Яна хадзіла на маляванне, хадзіла там на нешта яшчэ, на катэхезу. Для іх гэта было дадатковы занятак. І тады лагічна, калі адказвае ад усіх дадатковых заняткаў, пакідае толькі школу, што таксама адказваецца ад катэхезы. І тут вось быў гэты адказ на пытанне, бо для іх гэта было дадатковае занятак. Ці сапраўды так ёсць? Не. Наше духоўнае развіццё – гэта наш абавязак, гэта наш абавязковы занятак. І тады, калі змяняецца перспектыва, калі мы на такі спосаб глядзім на гэта, то тады змяняецца таксама прыярытэт. Гэта абавязак, які вынікае з натуральнага такога пункту гледжання, бо чалавек – гэта душа і цела. Але таксама абавязак, які вынікае з сакраменту хросту, калі бацькі стаяць перад Богам і касцёлам. Кажуць, так, усведамляем сябе, што бяром на сябе абавязак выхаваць дзіця веры. Дарагія браты і сёстры, цяпер, калі стаім на парозе планавання часу для дзяцей, для моладзі, сапраўды важна задаваць сабе гэтае пытанне пра мэту, што можу дасягнуць, запісваючы дзіця на той чи іншы кружок, тыя ці іншыя заняткі. Каб усё тое, каб гэта ўсё служыла развіццю, тому поўнаму развіццю чалавека, асобы, нашых дзяцей і моладзі, поўнаму развіццю, падкрэслю, каб служыла добру, але ў канчатковым выніку таксама збаўленню. Бо гэта ёсць тая мэта нашага жыцця. Бо што з таго, калі будзем мець усё, але душу сваю загубім? І памятаем пра тое, што в першую чаргу патрабуем ад сябе. Як той Караль Вайтыла, мудры бацька, патрабуючы ад сябе, даваў прыклад сваім сынам, і потым уже нашмат лягчэй было патрабаваць і ставіць вымаганні ад сваіх дзяцей.
Я дорога, і правда, і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Тому нехай так само в нашому житті, в наших життєвих і таких щоденних виборах буде місце на те питання, що на це Пан Єсус? Що на це Пан Єсус скаже? Що Він про це думає? І, опираючись на Євангелие, будем принимать добрые решения, которые будут служить нам, будут служить нашему избавлению и возрастанию наших детей, наших семьев, тем, что доброе, трвалое и моцное. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления взошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. до Бога, який з'являється кончатковою метою життя, узнесем наші супольні молитви. Молимся за святий Костел, как обуджав у серцях людей веру и любовь, так само надею на ту встречу с Отцом у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупов нашей країни, как под опекой Найсвятейшей Панны Марии, вели Боже люд до исполнения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Айчину, как пановали ее спокой и справедливость. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей и молодь нашей країни, нашей парафії, особливо за детей, які ходять у початкову школу, аби їх дальнейшее развитие было всебоковым и гармоничным. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто переживає смерть одного з своїх родних, как они не губляли надею на встречу у Божьем молодацтве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых Геннадия, Анастасию, Виктора, Евгена и Яна. Просим, как добрый Бог, пробачивший им грехи, дозволил гадать его святое обличие в небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само за померлого Чеслава, за тату за Олега, 30 дней почти его смерти. Просим дар, радость вечная для его. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И молимся за нас тут собраних, как мы неспинно умацовывались у веры и любови Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, выслухай молитву Твоего Костела и учини, как Он, дякуючи Отец и Мати Божией, вел всех Твоих детей до вечной Айчины. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 211. Езу дай силы, веди до Отца меня. Езу дай силы, веди до Отца меня. Новоконуся я, уя покрыни.
Сын свой, jak wiarę na krzyżu odkupił i uczynił swoim narodem. Просим Тебя, спашли Твоему Костелу дар едности и супокой. Раз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z nami. I z duchem Twoim. Serce. Uznosим ich na Pana. Podziękujemy Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Zaprawdę godna, это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы заущёды и уже до Тебя складали подяку. Пане Святый Отче Всемогутный, Вечный Боже. От Тебе походишь еще, что есть на свете, и по Твоим слове изменяются поры года. Ты створил человека на свое подобенство, и подпорядковал ему этот живостный существет, и все, что его наполняет. Как от Твоего имя люди пановали над усим створением и прославили Тебя у Твоих справах, раз Христа нашего Пана. Тому з всіми аньолами ми Тебе прославляємо, з радостю ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, осанна на вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышиня. Справді, Божа, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе все Твое створение во просвет Твоего нашего Пана Иисуса Христа. Дейсною мощью Духа Святого Ты все оживляешь и освящаешь, неспынно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую офяру. Тому в едности з усім Костелом у перший день тижня, коли Иисус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе. Освятимо собі Твоего Духа, как я дары, які ми принесли Тобі на ахвяру, как стали сильні тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійснять святую таємницю. Бо на тую ноч, коли був видадений, взяв хліб і подяку Тобі складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього уще, бо це єсть тіло моє, яке за вас буде видано». Подобним чином по вечерю взяв келих, і подяку Тобі складаючи благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з його уще, бо це єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Це чиніте на мою пам'ять». Это великая таємниця віри. Обращаем свет свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаю Твоего Христа хвалю. Пане, успоминаючи звавчую муку Твоего Сына, так само Його цудовне в Нім воскресіння, в небовшесті, чекаючи його другого прийстя з подякою, складає Тобі эту живую святую ахвяру. Взглянь просим на дар Твоего Костела и прими его як ахвяру, який Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы взмосленные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, напережде Святейшей Панной Богородицей Марии, святым Юзефом и Явранником, святыми апостолами Твоими, славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неоставленную допомогу.
Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веру і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Тадеушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і усіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету, милостиво прымі ў ваўданства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале, праз Христа нашага Пана, за кого адорваеш свет усялякімі добротамі. Раз Христос Христом і у Христі, Табе, Боже, Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Молимся, да, Отца Небесного, как нас научил Пан Иисус. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам в милосердності Твою, каб ми були завжди вольні від граху і заховали до всякого неспокою, чекають сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, и на веру Костела Твоего. Будь ласкавый, злодно с Твоей волей, а дари Чего супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе Грехи и свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, одари нас упокоем. Божь баранок Божий, Божь той, хто бере на себе грехи свет. Благословленные, покликанные на вечер Его. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. То есть тело мое и п'є мою кровь, мое життя вічне. Я воскрешу Його в опошний день. Номер 24. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костьолом. Мотай
Милосердный Боже, праз гэты Евхаристичный пасів, верни здоровья нашим душам, перемяни нас деянням Твоей ласки и да поможи нам, как мы завсёды были Тебе досподобны, раз Христа, Пана нашего. Ласкавierna 21 niedzielę zwyczajną. Все, дякую всім за супольну молитву, за Евхаристію, за остальне второвання, що я показав допомогу, прибирання каплиць на молодці дні. Співаємо, дякую за хтарство, нам, голову нашого качування, піддати Бог щира узнагородить. В тижні в літургії вспоминаємо завтра у 26 жовтня вспомин Матері Божої Częstochowskiej, 27-го вспомин Святої Моніки, у Щераду Святого Августина, біскупа доктора Kościoła, в четвер вспомин мучеництва Святого Яна Хрестителя і перша неділя місяця, 12 годині, мша у інтенцію живого różańca нашої парафії. А інтенція на вірощень, молимося за дітей і молодь з наших сім'їв, час науки у школі і на катехезі присприяв їх особистому, інтелектуальному і духовному розвиттю. Так само обіцяє Матері Божої своєї будови парафіяльного Kościoła. З 1 września, to znaczy od następnej niedzieli, zmienić rozkład nabożeństwa tradycyjna u niedzieli, że dochodzi informacyjny szkolny rok i wracaється msza święta o 13:30 w niedzielę. Wieczorowa msza w niedzielę będzie o 18 godzinie, średnio o 19. I w budnie dni msza święta dodatkowo ranicę o 7 godzinie, w sobotę o 8. Rozkład jest na naszym sajcie jan.baj, tak samo możesz sobie. Rozpoczynająca завтра o 8 godzinie ranicy kanikuły z Boga dla dzieci i młodzi przy parafii, які прошарнуть протягуватися будуть до п'ятниці. На гэтым так само святая імша буде кожен день до п'ятниці раніцей, приблизно в 8 раніці. Потихеньку ми збираємося з дітками. Тому на гэту імшу святую так само запрошуємо. Є вольні інтенції, можна записати, чи раніцей, чи так само в дні ще вечором, якщо не вольні інтенції. Есть створена група в Viber з канікулами з Богом, коли хтось записував дитя на канікули з Богом, а не з'являється членом цієї групи, то прошу сконтактуватися зі мною. Там буде інформація, зв'язана з організацією, такі бягучі інформації на канікули з Богом. Наступну неділю, початок інформаційного года, мша святая вже в яким недільному порядку, і освячення школьних приладів, и благословение детей и молоді на новый катехетичный школьный год. Для благословения почти кожної імши, особливим чином відаємо, що наші імши з ділом дітей по 10:30 і 13:30. Так само почти імши на 13:30 планується на початок года забава, яку організовують скаути і скаутки, може коровки і вовчаняти. Будуть такі на різні групи поділені і буде час на забаву, на поцілування літа, фільм з фотоздимками і так само солодкий стол на закінчення. Таке свято на початок школьного інформаційного року, тому запрошуємо запланувати час. Коли хтось ще прийде на іншу на 10:30, то так само потім можна прийти на 2:30 вже на забаву і свято. Ще раз запрошуємо так само долучатися до літургічної служби алтаря нашої парафії, до калійських скаутів і скауток, до хору. Можна записуватися вже сьогодні, або так само наступної неділі. Розпочинається новий інформаційний год і так само є можливість увійти у певну супольність, у певні рухи, які існують при нашій парафії. Усім юбілятам і іменинникам надходить жагатиня, складає найлепше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях, так само шматліких Божих вас. Сьогодні о 16 годині spotkanie dla animatorów kanikuł z Bogiem na Lickie. Dobra dnia, świętowania niedzieli, tylicy. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławieje Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn
і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусу і пастор злого духа. Покорно просим, нехай йому знищить вам Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас губу душ снують по світі. Аминь. Святейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, бездоганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 13. Могу